Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння у нас знакамітае імя Міхаіл Казімір Агінскі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Род Агінскіх у гісторыі Беларусі. Род Агінскіх вельмі знакаміты. Сапраўды, гэта былі праваслаўныя магнаты, якія вельмі шмат што зрабілі для Беларусі, якія валодалі вялікімі маёнткамі, якія зрабілі свой уклад у культуру, у эканоміку, якія будавалі вялікія такія збудаванні архітэктурныя. І род Агінскіх, канешне, вядомы тым, што ёсць два такія знакамітыя агінскія з падобнымі імёнамі. Гэта Міхал Кляфас Агінскі і Міхал Казімір Агінскі. І вось якраз мы сёння будзем казаць пра Міхала Казіміра Агінскага, які быў сваяком Міхалу Кляфасу Агінскаму, аўтару паланэза «Развітанне з радзімай». Безумоўна, вельмі цікавы момант, што прадстаўнікі роду Агінска ў свой час яны цікавіліся рэфармацыяй. У іх былі вельмі вялікія рэлігійныя пошукі. Гэтым родам сапраўды славіцца наша краіна. Намалюйце партрэт Міхаіла Казіміра Агінскага. Гэта сапраўды быў чалавек шматгранны. Ён быў падобны да людзей сваёй эпохі, энцыклапедыстаў. То бок чалавек, які вызначыўся і ў ваенным мастацтве, і ў культуры, і ў эканоміцы, і ў архітэктуры адначасова. Чалавек, які пабудаваў канал Агінскага, напрыклад, чалавек, які тэатр заснаваў і вялікую частку свайго жыцця быў міністрам абароны ці вялікім гетманам літоўскім. Вось гэты партрэт, ён можа быць з розных такіх рысаў, з розных мазкоў. Гэта асоба, яна спалучала ў сабе розныя таленты, і ён спрабаваў развівацца ў розных накірунках. Наш гістарычны госць і горад Слонім. Міхал Казімір Агінскі, які нарадзіўся ў 1730 годзе, быў звязаны са Слонімам непасрэдна. Слонім ён атрымаў у пасаг вось разам са сваёй жонкай з роду чартарыйскіх, якая прынесла яму Слонім, і Слонім ён вельмі моцна палюбіў. У яго былі ўладанні ў розных частках Беларусі і на ўсходзе, і на захадзе, але найбольш ён любіў Слонім, які пры ім стаў паўночнымі Афінамі. Так называлі вось гэты горад. І сапраўды ён укладаў у тое, каб у гэтым горадзе былі прадпрыемствы, каб была праца для людзей, каб пашыралася, павялічвалася колькасць насельніцтва. І разам з тым ён рабіў такія рэчы, якія на сённяшні момант складаюць вялікую славутасць Слоніма, напрыклад, тэатр ягоны. Ён збудаваў цэнтральную частку горада, і шмат гістарычных славутасцяў звязана з ягоным імем. Чаму вайсковец заняўся тэатрам? Ён рана страціў свайго бацьку. Ён выхоўваўся ў сям'і, ці, скажам так, пры падтрымцы сям'і канцлера Вялікага княства Літоўскага, Міхала Фрэдэрыка Чартарыйскага, і вызначылі яго як будучага вайскоўца. Яго, я думаю, што асабліва не пыталіся. Ён паступіў на службу ў войска, і праз палітычныя розныя такія акалічнасці ён стаў гетманам. І гетманам стаў у вельмі такі няпросты час. У час, калі адбылася Барская канфедэрацыя. Барская канфедэрацыя – гэта паўстанне супраць падзелаў Рэчы Паспалітай фактычна было. Гэта быў 1768 год, калі канфедэраты яны сказалі, што мы выступаем супраць тых законаў, якія навязваюць суседнія дзяржавы. І ішло паўстанне, паўстанцы змагаліся з войскамі замежных дзяржаваў, а войска Вялікага княства Літоўскага вельмі доўгі час вытрымлівала нейтралітэт. І ўрэшце рэшт ён апынуўся пад такім ціскам, што ж яму рабіць? Прыняў рашэнне стаць на бок канфедэратаў і змагацца за незалежнасць краіны. Аднак ён у 1771 годзе пацярпеў паразу, вымушаны быў нават жыць пэўны час у эміграцыі. Пасля амністыі ён вярнуўся ў 1775 годзе і ўжо больш да вайсковай справы не хацеў мець
дачынення. І таму ў гэты час ён заняўся мастацтвам, якое захапіла ўсю яго істоту. Ён пачаў займацца тэатрам, ён пачаў лепшых драматургаў запрашаць, ён пачаў ставіць лепшыя п'есы. І гэта вельмі такі цікавы пераход ад такіх крывавых бітваў да мастацтва, якое прыносіла святло ў жыццё. Раскажыце пра вядомы канал Агінскага. Канал Агінскага – гэта сапраўды такое збудаванне ў Беларусі унікальнае. Гідразбудаванне, якое злучала Дняпро і Нёман, ці басейн Дняпра і басейн Нёмана больш дакладна, таму што злучала непасрэдна Ясельду і Шчару, такія вось беларускія рэкі. Працягласць 54 кіламетры. Будаваўся ён вельмі доўгі час, на працягу каля 20 гадоў яго будавалі. І разам з тым гэты канал ён сапраўды дазволіў значна павялічыць экспарт збожжа, таму што на той час збожжа яно было асноўным таварам. Гэта быў такі тавар, які называлі золата краіны. Гэта патрабавала вялікіх інвестыцыяў. Ён закладаў там цэлыя свае маёнткі, каб гэта будаваць. Нават выклікала цікавасць у Англіі. І ангельскі прэм'ер-міністр Уільям Піт, ён казаў, што я бачу ў гэтым вялікую перспектыву. І нават Великабрытанія, Злучанае Каралеўства, кажа, мы гатовыя падтрымаць нават фінансава, калі гэта будзе зроблена, каб можна было перавозіць збожжа. Будавалі яго вельмі цікавым такім спосабам, капалі канал, сам выпрацоўвалі такія інжынерныя збудаванні, каб баржы з таварам маглі цягнуць коні. І гэта давала такую вялікую інтэнсіўнасць, і на той момант гэта было перадавым словам тэхнікі. Рабілі шлюзы, якія дазвалялі таксама спыняцца, як станцыі такія паштовыя. І на сённяшні момант мы можам сказаць, што у Беларусі такіх аналагаў няма. У 19 стагоддзі ён таксама вельмі актыўна выкарыстоўваўся, але выкарыстоўваўся да з'яўлення чыгункі. Вось чыгунка якраз дазволіла зрабіць перасоўванне тавараў значна хутчэйшым. І таму, канешне, праз пэўны час канал заняпаў, і сёння ён не ў лепшым стане знаходзіцца, але як помнік інжынернай думкі, як помнік такой эканамічнаму прадпрыемству, які прынёс славу роду Агінскаму і ўсёй Беларусі, гэта так. На вашу думку, які сэнс дзейнасці Міхаіла Казіміра Агінскага? Міхайл Казімір Агінскі, ён быў чалавекам, які у сваім жыцці паспрабаваў дзве рэчы. Першае – гэта вайсковасць і спроба вырашыць пытанне вайсковым шляхам, і дзейнасць такая культурна-эканамічная. І першая палова яго жыцця ён быў гетманам, і ён быў кіраўніком войска. Ён зразумеў, што гэта не яго, і пераключыўся на культурную і эканамічную дзейнасць. І тут ён дасягнуў значна большых поспехаў. Сапраўды гэта быў чалавек, які перасэнсаваў шмат што ў сваім жыцці і прыйшоў да высновы, што пакліканне яно можа мяняцца. Нават калі ты выбраў на пачатку шлях не зусім свой, то ты можаш памяняцца і пайсці сваім шляхам. Міхаіл Казімір Агінскі сябраваў з Францам Йозефам Гайднам, вынайшаў падножку да арфы, заснаваў дабрачынны фонд для студэнтаў Віленскага універсітэта. Ён шмат падарожнічаў, а насамрэч шукаў творчасць свабоды. Яго прыклад – голас гісторыі. Шукай сваё, знайдзі і будзь паспяховым.